Усім прывітанне. Мінулае відэа на канале было пра няўдалы прыклад кіравання эканомікай, а сёння мы паговорым пра прыклад пазітыўны, а менавіта пра эканоміку Швейцарыі. 2022 год быў вельмі цяжкі для эканомік усяго свету. І нават багатыя краіны, якія звычайна маюць нізкую інфляцыю, сутыкнуліся з яе ростам. Але нават на фоне багатых і паспяховых краін інфляцыя ў Швейцарыі аказалася фенаменальна нізкай. Больш таго, інфляцыя для Швейцарыі – гэта ўжо нешта незвычайнае. У апошнія дзесяцігоддзі ў краіне была дэфляцыя, то бок кошты наадварот зніжаліся. Як жа так атрымалася і ў чым сакрэт такой завіднай стабільнасці? Першая прычына – гэта тое, што кошты ў краіне ўжо высокія, то бок Швейцарыя мае вельмі высокую базу, і коштам банальна няма куды расці. Так атрымалася, што ў Швейцарыі і швейцарцу вельмі шмат грошай. Калі верыць статыстыцы, дабрабыт сярэдняга швейцарца складае каля $700 000, а 15% насельніцтва увогуле мільянеры. Проста неверагодны паказчык. Калі браць медыяны дабрабыт, то ён складае каля 170 000. Таксама немала, і гэта амаль на паўмільёна менш за сярэдні, што добра дэманструе ўзровень роўнасці ў краіне. Цюрых і Жэнева штогод уваходзяць у дзесятку самых дарагіх гарадоў свету. Карацей, не адкрыю Амерыку, калі паўтару, што кошты ў Швейцарыі ўжо вельмі высокія. Да таго ж, звычайная інфляцыя вельмі адчуваецца на прадуктах харчавання і б'е па самым незабяспечаным слаям насельніцтва. Але калі чалавек зарабляе шмат, прадукты займаюць не вельмі шмат у бюджэце сям'і ці індывідуума, то таксама ўплывае на адчуванне нізкай інфляцыі ў краіне. Другая прычына – гэта швейцарскі франк. Суперстабільная валюта, забяспечаная шматакімі матэрыяльнымі каштоўнасцямі, такімі як золата, акцыі ды іншыя фінансавыя паперы. У той час, як амаль усе валюты слабеюць адносна долара, швейцарскі франк толькі мацнее, што робіць яе вельмі прывабнай для інвестараў. Нездарма мясцовы франк называюць бяспечнай гаванню міравой эканомікі. Што такое моцная мясцовая валюта? Гэта значыць больш танны імпарт, але і большая складанасці з экспартам. Але за кошт таго, што экспарт у Швейцарыі досыць спецыфічны, гэта тавары класу люкс, дарагія гадзіннікі, ювелірныя вырабы, фармацэўтыка, складаныя станкі, радзей усё не вельмі валацільнае, а таму і не схільнае да рэзкіх зменаў коштаў і абладаючы больш-менш пастаянным попытам. Таму швейцарскія экспарцёры не маюць праблем з экспартам з-за моцнай мясцовай валюты. Наступная прычына – гэта структура энергетыкі краіны. Камунальныя кошты – гэта другі паказчык, па якіх людзі вельмі добра адсочваюць і заўважаюць інфляцыю. Швейцарыя больш за палову сваёй электрычнасці вырабляе на гідраэлектрастанцыях, яшчэ траціну на атамных станцыях. То бок гэта робіць краіну абсалютна незалежнай ад сусветных скачкоў кошту на нафту, газ ці вуголь. Да таго ж, у той час, як вельмі шмат такія краіны пайшлі па шляху прыватызацыі сваёй энергетычнай сферы, у Швейцарыі энергетыка досыць значна нацыяналізаваная з-за высокай сацыяльнай значнасці. Калі прыватнік у цяжкія часы можа лёгка павысіць кошты, што адразу адбіваецца на спажыўцах, дзяржава можа згладзіць гэтыя пікі. І апошняя прычына – гэта вельмі моцная зарэгуляванасць кошту ў швейцарскай эканоміцы. Гэта вельмі цікавы прыклад, які паказвае, што пры граматным падыходзе гэты інструмент можа вельмі добра працаваць. У Швейцарыі рэгулююцца кошты на амаль траціну сацыяльна важных тавараў, адзін з самых высокіх паказчыкаў у Еўропе. Да таго ж, краіна мае высокія ўвазныя пошліны на імпартныя прадукты харчавання, то робіць імпартныя тавары менш прывабнымі з-за коштаў, паштурхоўвае купляць лакальныя, што таксама пазітыўна ўплывае на мясцовых вытворцаў. Такія вось асноўныя прычыны стабільнасці швейцарскай эканомікі. Так, зразумела, тут не ўсё так ідэальна. Высокія кошты і значны ўзровень няроўнасці робіць становішча самых незабяспечаных грамадзян досыць цяжкім. Але ўсё роўна, гэта вельмі цікавы і паказальна пазітыўны прыклад кіравання эканомікай, які самае галоўнае пацвярджае сваю працаздольнасць на працягу вельмі доўгага часу. На гэтым усё. Дзякуй за прагляд, не забывайцеся падпісвацца на канал і да сустрэчы ў новых відэа.